Беларусі затрыманыя 33 баевікі прыватнай расійскай вайсковай кампаніі Вагнера. Паведамляюць дзяржаўныя беларускія сродкі масавай інфармацыі. На фоне гэтага Александр Лукашенко тэрмінова сабраў Раду бяспекі. Вітаю вас, гэта Белсат Зум, для вас працуе Ігор Пулей у нашым сённяшнім выданні. Расійскія баевікі ў Беларусі, рэальная пагроза ці чарговыя пужалкі ад беларускіх уладаў. Прыйшоў падаць хадайніцтва аб вызваленні Віктара Бабарыкі і сам ледзь не апынуўся за кратамі. Масавае затрыманне прэсы пад будынкам КДБ. Рэакцыя Беларускай асацыяцыі журналістаў. Адметна, што некалькі дзён таму Александр Лукашенко ўжо казаў пра тое, што ў Беларусь закінутыя баевікі, нейкія таямнічыя сілы, якія будуць спрабаваць дэстабілізаваць ситуацию внутри Беларуси. Давайте послушаем. Всякие войны сейчас начинаются с уличных протестов, демонстраций, потом Майданы. На Майдан, если своих нет, у нас маловато майданутых, их подтянут со стороны. Это профессиональные военные, бандиты. Они специально готовятся, в основном в рамках ЧВК по всему миру, и зарабатывают большие деньги на провокациях в тех или иных государствах. Справа з затрыманнем баевікоў вельмі сур'ёзная, калі б не памятаць пра іншыя справы, якімі таксама пужалі беларусаў з экранаў дзяржаўных тэлеканалаў. Узгадаем і справу Белага легіёна, якая скончылася нічым. Узгадаем прарыў украінска-беларускай мяжы джипам са зброяй, якая таксама нічым не скончылася. Альбо баевікоў, якіх паказвалі ў 2006 годзе, якія зніклі, калі ўжо не былі патрэбныя. Нагадвае гэта ўсё мне такую прыказку пра ваўкоў, пра тое, як калі крычаць вельмі часта ваўкі, то у пэўны момант вам проста перастануць верыць. Так усё ж такі, ці ёсць рэальная пагроза, ці гэта проста дэзінфармацыя, якая закліканая запужаць электарат напярэдадні выбараў. Абмяркуем усё гэта разам з палітолагам і дырэктарам Інстытуту палітычных даследаванняў «Палітычная сфера» Андрэем Казакевічам. Гаспадар Андрэй, добрага дня. Добрый день. Давайте поговорим про, магчыма, самую гучную падзею сённяшняга дня. Это затрыманне больш за 30 баевікоў, як кажуць, з прыватнай вайсковай кампаніі. Толькі што Белта таксама апублікавала спіс прозвішчаў гэтых людзей, пацвердзіла, што ўсе яны з'яўляюцца грамадзянамі Расіі, усе прыехалі з Расіі. Таксама мы памятаем і справы Белага легіёну, і справу 2006 года, калі былі запісаныя на відэа людзі, якім выдалі газавы пісталет, $10 000 і далі пацука, каб яны затруцілі ваду ў Менску. Памятаем прарыў беларуска-украінскай мяжы на пазадорожніку са зброяй. Все гэтыя справы зніклі, таксама як і рассыпалася справа Белага легіёну. Ці ў дадзеным выпадку, калі да выбараў застаецца 2 тыдні, вось можна зноў жа давяраць такім звесткам пра нейкіх баевікоў Беларусі? Ну, учитывая, что тут было вельмі шмат ужо непраўдзівай інфармацыі, і гэта не першы такі падобны інцыдэнт, вы сапраўды пералічылі ўжо дастаткова прыкладаў падобных інфармацыйных находаў, то, конечно, даверу мало да гэтай інфармацыі. Будзем глядзець, магчыма, будуць нейкія сапраўды доказы прадстаўлены. Але выглядае все-таки хутчэй як нейкая піар-акцыя. Просто пацвярджэнне таго, што вот уже некалькі месяцаў, ці прынамсі месяц апошні, транслюецца праз дзяржаўныя каналы пра тое, што існуе рэальная пагроза, дэстабілізацыі, Майдан, вайна, там вот і гэтак далей. І тут вот раптам вот усплывае там 32 чалавекі, якія нібыта менавіта гэтым займаліся. Ну, занадта, так бы мовіць, лагічна, занадта прыгожа гэта ўсё выглядае. Ну, але, зноў жа, будзем глядзець, таму што, конечно, выключаць нічога нельга. Дзяржаўнае агенцтва Белта ўжо удакладніла 33 асобы, ўсё ж такі вось зараз паглядзеў, 33 усе грамадзяне Расіі, і не называецца прыватная вайсковая кампанія, у якой яны нібыта працавалі. Давайте уявім, як вы казалі, што
ёсць верагоднасць таго, што гэта інфармацыйны проста ўкід, які прызваны, напрыклад, ну не ведаю, напужаць людзей. Гэта дзейная справа, вось яна на кагосьці дзейнічае, на каго разлічаны ўвогуле вось такі трюк з інфармацыяй пра баевікоў? Ну, ён будзе разлічаны як на внутреннюю, так і на знешнюю аўдыторыю. Што тычыцца таго, наколькі ён будзе дзейсным, ну, мне падаецца, што зараз грамадства у сваёй масе не гатова ўспрымаць такую інфармацыю ад улады сур'ёзна. Як былі спробы, напрыклад, дыскрэдытаваць Бабарыку, і яны, ну, як падаецца, на зноў жа, конечно, даследаванні мы не маем вынікаў, але ёсць адчуванне, што міма ідзе, да, што яны толькі, ну, многія людзі толькі ўмацоўваюцца ў сваёй прыхільнасці да гэтага палітыка. Я думаю, што такія заявы таксама не будуць успрымацца абсалютна сур'ёзна, і мала хто паверыць у тое, што гэта была такая рэальная пагроза. Што тычыцца знешняй публікі, ну, гэта значыць, тут працуючы з дыпламатамі, працуючы з прадстаўнікамі еўрапейскага, амерыканскага эстаблішмента, можна будзе сцвярджаць, што сапраўды былі нейкія пагрозы, і што ўсе дзеянні ўлады яны былі апраўданы, у тым ліку жорсткія дзеянні, звязаныя з разгонам і з арыштамі, таму што гэта ўсё вынік знешняй маніпуляцыі. Ну, напэўна, таксама вельмі сур'ёзна да гэтых інфармацый не будзе ставіцца, но, але, в прынцыпе, гэта лепш, напэўна, чым нічога, і гэта сваю гісторыю будзе гуляць. Я нагадаю, што, напрыклад, гэты аргумент вельмі так шчыльна выкарыстоўваўся у 2017 годзе, калі пачалася справа Белага легіёну, вось, ну і там, скажем, свой эфект, напэўна, гэта такая аргументацыя мела на тое, каб збіць негатыўную хвалю, што тычыцца стаўлення да дзеянняў афіцыйнага Мінска. Але эфектыўнасць, напэўна, не можа быць вельмі высокая, калі не будуць прадстаўлены сапраўдныя доказы таго, што гэтыя людзі нешта рыхтавалі, ведаеце. Яны могуць быць, в прынцыпе... Бачыце, доказы ўжо з'яўляюцца, прынамсі, Белта спрабуе пераканаць нас тым, што апублікаваны спіс 33 прозвішчаў і датаў нараджэння ў гэтых людзей, то бок мы, праўда, не ведаем, ці яны ўзятыя недзе з тэлефоннай кнігі, ці яны сапраўды існуюць, і ці гэтыя людзі прыехалі з паспартам ў Беларусь. Але давайте крышачку зменім ракурс. Я, можа, все-таки хацеў бы адкаментаваць, да, разумееце, гэта могуць быць сапраўды супрацоўнікі, скажем, кампаніі нейкай вайсковай. Пытанне, чаму яны прыехалі ў Беларусь? Ці рыхтавалі яны нешта? Можа, это на адпачынак людзі прыехалі. Но это, то есть, доказы мусяць тычыцца таго, што яны мелі нейкія злачынныя планы, што яны рыхтавалі рэальную нейкую дэстабілізацыю, нейкую акцыю і так далей. А то, што гэта могуць быць рэальныя людзі, ну, людзі ў справе Белого легіёна таксама былі ўсе рэальныя. Скажем так, падставы не было. Так, як аказалася па выніку, нават пазней гэта ўжо прызнавалі тыя, хто і рабіў гэтыя матэрыялы інфармацыйныя пра іх. Скажыце, ці будзе гэта мець таксама наступствы ў адносінах паміж Беларусю і Расіяй? Усё ж такі раней Беларусь ніколі не казала пра тое, што нейкія перавароты рыхтуюцца з боку Расіі. Была Украіна, была Грузія, была Польша, ЦРУ, ЗША, неважна, але заўсёды гэта былі альбо заходнія краіны, альбо краіны, якія хацелі б далучыцца да гэтага захаду, так, ці зрабілі свой празаходні выбар. Гэтым разам мы бачым Расію. Усё ж такі гэта для нас бліжэйшая краіна на сёння палітычна. Будуем мы саюзную дзяржаву. Александр Лукашенко намагаецца ўвесь час паказваць Маскве сваю лаяльнасць. І тут вось такая інфармацыйная як бы нагода, можна сказаць, гэта удар па адносінах. Ці будуць наступствы? Ну, беларускія ўлады вельмі асцярожны, да, у гэтым пытанні. Яны паслядоўна кажуць пра тое, што гэта не тычыцца афіцыйнага Крамля, гэта не тычыцца Масквы, да, што гэта ўсё робяць нейкія алігархі расійскія, ўмешваюцца ў беларускія выбары, ну, там, Газпром, напрыклад, там, да. А зараз бачыць, што гэта прыватная кампанія, да, я думаю, што гэта зноў жа цалкам
продумана, выбрана именно такая формулёўка, што гэта, ну, вот, зноў жа некія алігархі, не звязаныя, конечно, ніяк не з Пуціным, там, не з кіраўніцтвам Расіі афіцыйным, просто спрабуе дэстабілізаваць сітуацыю. Я думаю, што улады будуць праводзіць такую лінію і такім чынам вот мінімізаваць гэты негатыўны эфект стасункаў з Расіяй, які і так уже, в прынцыпе, кепскія, і мне падаецца, што гэты эпізод, ён ніяк іх не пагоршыць. Ну, калі раптам толькі ўлады зноў жа не пачнуць казаць пра тое, што гэта сам Пуцін все прыдумаў, там, да, і ён мае план, там, вот, Дзякуй вялікі за гэтую размову. А мы выйшлі на вуліцы сталіцы, каб запытацца ў меншукоў, ці вераць яны ў затрыманне 33 баевікоў, якія збіраліся рабіць пераварот у Беларусі. Верить или не верить, послушайте нашего Александра Григорьевича. Он по большому счету так в открытую, слово не буду говорить, догадываетесь, что, по-моему, это же нагнетание обстановки. Сейчас все делается для того, чтобы запугать и увлечить людей в каких-то заговорах европейских, американских. Вот. А люди просто хотят что-то поменять, и все. Я думаю, что все может быть, и абсолютно может быть. Поэтому вполне допускаю. Какие боевики, я не слышал про такое. А что за боевики? Если честно, я стараюсь об этом вообще не думать. Новости не смотрю. Вот. Поэтому слышала тоже от людей, но поэтому верить, не верить, наверное, тоже не скажу, потому что, не старайся об этом не думать даже. В нашей стране-то верить, все понимают, на мой взгляд. Все понимают. Нужно как-то отвлечь внимание, видимо, или привлечь внимание к одной персоне. Мне кажется, эти методы уже давно не работают. Все люди понимают, все пользуются интернетом, даже люди в возрасте. Нет, не верим, и, скорее всего, это будут показывать по телевизору без фактов, чтобы люди, которые смотрят БТ, верили в это и думали, что у нас здесь планируется какой-то государственный переворот и Майдан. Информация, чтобы сбить с толку основную часть населения, чтобы просто больше обсуждалось других тем, чем насущая проблема. Звучит как-то абсурдно на самом деле. Так как большинство новостей, связанные с этим, с какими-то боевиками или еще чем-то. Я, честно говоря, не верю в это. Считаю, что у нас хорошее государство, и такого бы не допустили. Верю. Почему? Поскольку много источников говорит об этом. Почему не верить? Вот вы бы поверили в эту новость, что у нас боевики под Минском? Нет, конечно. Скажите нам свое мнение, пожалуйста. так скажите нам. Вообще-то, сейчас у нас времена такие. Когда я была, уже давно живу. Лукашенко стреляли в свое время. Не хочу я больше говорить. И до сих пор не подтверждаю. Хіба кожны ведае, што ў нашай краіне нельга свабодна выказваць сваё меркаванне. Нельга пікетаваць, пратэставаць, выкрыкваць чамусьці антыдзяржаўныя лозунгі «Жыве Беларусь», пляскаць у далоні, ды ўвогуле нельга збірацца больш, чым па 3 асобы. Але, як стала вядома ад учора, нельга, аказваецца, яшчэ і скардзіцца, падаваць хадайніцтва ці паручацца. Асабліва, калі паручаешся за палітычнага апанента Александра Лукашэнкі. Гаворка пра падзеі ля менскага будынку Камітэта дзяржаўнай бяспекі. Неабыякавыя беларусы прыйшлі учора паручыцца за вызваленне Віктара Бабарыкі і самі ледзь не страцілі свабоду. Сярод іх быў і спадар Александр Тамковіч, пенсіянер, а таксама індывідуальны прадпрымальнік, які разам з сынам стварае трохмерныя кампутарныя мадэлі дарагіх беларускаму сэрцу артефактаў і гістарычных мясцінаў. Спадар Александр, добрый дзень. Добрый день. Хацелася б даведацца, што учора адбылося ўсё ж такі, калі вы прыйшлі пад будынак Камітэту дзяржаўнай бяспекі. Распавядзіце, калі ласка. Пожалуйста, значит, в интернете, я увидел образец ходатайства о, поручительстве, чтобы выпустили под залог Бабарыку. Я, конечно, решил, что я должен в этом участвовать, потому что, считаю, задержание его происходило под надуманным предлогом. Потому что, я читал, в чем его обвиняют, это любого человека, который
значит, имеет какие-то деньги, можно в этом обвинить. Значит, я скачал, значит, образец ходатайства, заполнил его, значит, подписал его, заполнил свои, значит, фамилию, адрес, телефон, все как там было указано, и пошел. Я пришел где-то примерно в 14-15. Значит, захожу в дверь приемной КГБ, мне говорят, пожалуйста, по какому вопросу? По вопросу подачи ходатайства. Это, конечно, заходите. Я захожу, значит, в этой приемной, будем говорить так, стоят несколько бойцов в камуфляже с дубинками в руках, значит, в углах. Ну, для порядка, как считается. Такие крепкие очень парни. Я посмотрел, гвардейцы просто, это подбор. Значит, мне очень вежливо предложили пройти дальше в комнату следующую. Захожу в следующую комнату. Там сидят за эллипсным таким хорошим столом 7 человек, таких же ходатайствующих, оказывается, таких же, как я. В углах стоят 2 атлета тоже, значит, в камуфляже, правда, уже без дубинок. Ну, очень вежливо мне предложили присесть. Я присел, мы начали между собой разговаривать. Ну, думаем, ждем же, что, наверное, у нас сейчас примут ходатайство. Потом заходит, значит, из другой двери, значит, гражданский, с ним несколько ОМОНовцев. И говорят, будьте любезны, пожалуйста, пройдите. Ну, думаю, может быть, порядки такие у них, хотя, ну, КГБ, это же не МВД, откуда ОМОН. Тем не менее, значит, нас всех, значит, построили цепочкой в затылок. Впереди, с боков, значит, везде люди в форме ОМОНа. Идем по коридору, значит, везде тоже, где есть какой-то поворот или там ступеньки какие-то, везде тоже стоят люди в камуфляже. Выходим во двор здания госбезопасности. Впереди, значит, маячит американка, никогда ее не видел. Вот. Рядом стоит автобус ОМОНовский, пассажирский автобус. Вот, мы несколько минут постояли, потом нам предложили зайти в автобус. Значит, мы рассадили нас в автобусе, собрали у нас всех телефоны. Сидим, ждем. Сидели, ждали, ну, трудно сказать, сколько, не очень долго. Приехал автозак, подвели нас к автозаку. Кстати, ОМОНовцы вели себя не агрессивно, достаточно корректно, но, в принципе, это что же было вести себя агрессивно, правда? Ведь люди все были, ну, 2 женщины были, не молодая одна, вторая, ну, таких бальзаковского возраста. Значит, ну, несколько молодых было достаточно людей, там 30 лет, 20 с мелочью. Человек где-то моего возраста был, чуть моложе. Вот. Я там, насколько я понимаю, по возрасту был самый старший. Вот, значит, вежливо попросили нас выйти по одному из автобуса. И вот я в свои 65 лет выхожу из автобуса. Меня подводят к автозаку 2 ОМОНовца. Значит, так, лицом к стене, обыскали спереди, сзади, профессионально, значит. Прошу вас хотя б вам казали, хотя б за что вас туды ведут, чаму ведут? Вы пришли сдавать ходайніцтва. Это что, заборонено у Беларуси? Я не разумею. Это некая криминальная справа за это повинна быть? За что вас у автозаки повели? Ну, я вам скажу так, что у них есть очень хорошая, значит, схема. То есть вы сидите, выходит человек, да, и говорит, пройдите. Вы же не знаете, куда. Может быть, вас ведут, значит, подавать ходатайство, правда? Вот. Значит, вас подвели к автобусу. Эти, кто подводил, ушли. Там совсем другие люди. И что вы у них будете спрашивать? А за что меня? Ну да, спросили. Они говорят, а мы не знаем. Те з вами обошлись як з сапраўднымі крымінальнікамі, як з нейкімі злачынцамі. Конечно, ну, без пасля сомнения. Гэтага ўсяго вам протоколы нейкія склали, я так разумею? Нет, никаких протоколов не составляли. После этого
нас привезли назад в РУВД, выдали нам, значит, наши вещи. Мы расписались в получении вещей, и нам сказали, все, можете быть свободны, до свидания. Я спросил, протокол какой-то? Говорят, протоколы на вас не составляются. Ось і што ў сувязі з гэтым, як на вас гэтая ўся гісторыя падзейнічала? Для сябе нейкія высновы пэўныя зрабілі? Никаких. Я, в принципе, то, что я думал, то и произошло. Правда, да, было неожиданно, конечно, что там задержат. Но мы же все знаем, как у нас и фальсифицируют дела. То есть это все, в принципе, обычная, рутинная жизнь в Беларуси. Але вы самі раней нейкім чынам сутыкаліся з такімі праявамі беларускай сістэмы? Нет, в последние годы не встречался. По телевизору видел, очень площадь 10-й год, конечно, я хорошо помню. А вот, значит, теперь вот в цепочке несогласных и прочее я не участвую. Дякую вялікі, спадар Александр, што паразмаўлялі з намі. Усяго вам добрага. Спасибо, вам тоже удачи. Акрамя ініцыятыўных грамадзянаў, якія прыйшлі падаваць хадайніцтвы ад свайго імя, каля будынку КДБ былі затрыманыя 9 журналістаў, якія збіраліся асвячаць гэтую акцыю. Большасць з затрыманых – гэта мае калегі, супрацоўнікі тэлеканалу «Белсат». У выніку, канешне ж, нічога яны не змаглі паказаць, таму што пратрымалі іх затрыманымі некалькі гадзінаў, адпусцілі іх без складання пратаколаў і нават без падання прычыны, чаму іх затрымлівалі. Пра законнасць такіх дзеянняў паразмаўляем з намеснікам старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Барысам Харэцкім. Барыс, добрага дня. Добрый день. Тое, што ўчора адбылося, справа даволі беспрэцэдэнтная, таму што затрыманыя былі ўсе журналісты з акрэдытацыяй, без акрэдытацыі, з розных выданняў, проста ўсіх, хто туды прыйшоў, затрымалі і вывезлі. Ну вось ці гэта не з'яўляецца парушэннем закону, таксама таму, што мы ведаем, што яны выконвалі свае прафесійныя абавязкі на месцы. Як гэта трактуе Беларуская асацыяцыя журналістаў вось учорашнія падзеі? На жаль, апошнія месяцы показывают, что ситуация, її нельга назвать беспрецедентной, тому что мы бачим такие здарэнні уже не першы раз за гэтыя выборы. Так, было порушение законодаўства и довочное, причем порушение не только администрацыйнага законодаўства, ніхто з міліцыянтаў не прадстаўляўся журналістам, не тлумачыў прычыну затрымання, а просто их запихивали в автобус. Але і парушэнне крымінальнага законодаўства. Крымінальны кодекс, артыкул 198, прадугледжвае крымінальную адказнасць за перашкоды законнай дзейнасці журналістаў. Вот менавіта гэта учора і было на беларускіх вуліцах. На жаль, толькі один раз за всю гісторыю Беларусі гэты артыкул прымяняўся, і то, калі перашкоды чыніліся журналісту беларускай тэлерадыёкампаніі афіцыйнай дзяржаўнай. Шмат разоў нашы калегі звярталіся са скаргамі на вось такія дзеянні міліцыянтаў. Заўсёды прыходзяць адпіскі, што міліцыя дзейнічала ў рамках закона нібыта, і нібыта нічога не парушана, а фактычна мы бачым захоп прадстаўнікоў прэсы. Гэта ўжо 4-й раз за гэтую выбарчую кампанію. На жаль, я не могу выключать, что такое не может повториться. Да? Сегодня, завтра, ці 3-го дня. Ситуация разгортывается довольно драматично, и улады для того, каб, напэўна, не з'яўлялася картинка, да, людей, які несуць гэтыя подписи у КДБ, просто банально вычищают все медийное поле. Просто взяли 15 человек журналистов, затрымали. Я ведаю, што ёсць рэакцыя Беларускай асацыяцыі журналістаў, але ці будзе на гэта таксама нейкая рэакцыя міжнароднай супольнасці журналістаў? Таму што такія падзеі, гэта, можна сказаць, яскравае сведчанне таму, што ў Беларусі ніякай свабоды слова няма. Конечно, офис прадстаўніка по АБСЕ по свободе слова, он сочыць за ситуацию в Беларуси, и за гэтыя выборы уже не одна, а некалькі заяваў было по вось таких выпадках у Менску. На жаль, вот мы амаль што кожны дзень
контактуем с представниками АБСЕ, информуем. Вот кожный такий випадок, да, мы обов'язково информуем всіх наших міжнародних партнерів, каб это не було некая там одинковая ситуація, да, каб яны бачили всю повну картину, да, як у нас разгортваюцца выборы. На жаль, ну, гучаць гэтыя галасы. Канешне, увага да Беларусі зараз вельмі вялікая, но але беларускаму рэжыму, беларускім уладам пакуль, скажем так, ну, у іх рукі развязаныя, да. Дзякую, конечно, што ніхто з калегаў не застаўся за кратамі на ноч, ніхто не чакае суду з тых, каго быў учора затрыманы, але затрыманні адбыліся, і хутчэй за ўсё яны будуць працягваць. Але вот трэба адзначыць, што наш калега Антон Трофімович, акрэдытаваны журналіст з акрэдытацыяй Міністэрства замежных спраў, на ўсцяж чакае адміністрацыйнага суду, і ў любы дзень яго могуць пачаць судзіць нібыта за непадпарадкаванне міліцыянтам падчас таго, як ён выконваў сваю прафесійную дзейнасць і вёў стрым для Радыё Свабода. Борис, ведаю, што не апошнюю ролю учора у тым, што вызвалі журналістаў, зыграў і ты. Прынамсі, так распавядалі мае калегі, таму што белсатаўцаў там вельмі шмат было затрымана сярод усіх журналістаў. Ці мог бы апісаць, як удалося выцягнуць маіх калегаў без пратаколаў? Я скажу так, магчыма, да нейкага моманту яшчэ працуюць нейкія асабістыя кантакты, да, асабістыя сувязі, але я вельмі баюся, што ў бліжэйшыя дні, калі на высокім узроўні будзе прынята рашэнне, да, больш жорстка паводзіць сябе з журналістамі, то гэтыя сувязі, гэтыя знаёмствы, яны проста, ну, перастануць працаваць. Таму я яшчэ раз всім калегам і ввогуле всім, хто працуе ў Беларусі, да, гэтымі днямі прашу быць максімальна акуратнымі, максимально оборонять себе, 10 раз подумать, ну, ісці ці не ісці на ту ці іншую акцію, але, ну, журналіст не можа не ісці, да? Калі журналіст не пойдзе, тады як мы даведаемся про ту ці іншую інфармацыю? У любым выпадку заўсёды мець сувязь з рэдакцыяй і заўсёды імгненна паведамляць про тое, што хтосьці затрыманы. Калі мы ведаем, што журналіст затрыманы, як мінімум мы можам прыкладаць нейкія намаганні. Калі хтосьці з калег знікае раптам і ніхто не ведае, куды ён дзеўся, ну, яго могуць уже ў гэты момант судзіць, а мы не ведаем нават пра ягонае затрыманне. Конечно, я хотел бы подтвердить свое слово, что не ісці на акции, не здымаць их, няма такой магчымасці, потому что это не только праца, это яшчэ і абавязак журналіста інфармаваць про тое, што адбываецца ў краіне. На жаль, про гэты абавязак беларускія дзяржаўныя СМІ вельмі часцяком забываюць, і у іх просто няма ніякай інфармацыі пра шматтысячныя акцыі ці затрыманні сотняў асобаў у цэнтры горада. Дзякуй вялікі за гэтую размову і ўсяго добрага. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Гэта была апошняя на сёння размова ў нашым выданні Белсат Зуму. Для вас працаваў Ігор Кулей. Беражыце сябе і сваіх блізкіх і заставайцеся з Белсатам.